Кожны год у Брэсцкім абласным радзільным доме больш за 1000 аперацый розных ступеняў цяжкасці праводзіцца лапараскапічным шляхам. З іх 400 па ўдаленні маткі. Новы інструмент, матачны маніпулятор, значна павысіць якасць правядзення таких операций. Мы и так работаем, оперируем, но с помощью этого манипулятора более легкие движения и более точное удаление матки при тотальных гистерэктомиях. Новый інструмент Брэсцкі абласны радзільны дом атрымаў дзякуючы супрацоўніцтву Беларускага фонду міру з нямецкай ініцыятыўнай групай евангелістаў. У рамках гэтага ўзаемадзеяння аказваецца гуманітарная дапамога медыцынскім установам и не толькі. Данный медицинский прибор был доставлен в начале апреля месяца текущего года инициативной группой Германии из города Филингена евангелической церковной общины. Сотрудничество наше именно с инициативной группой евангелистов Германии, значит, оно уже долговечное. 1-2 раза в год мы встречаемся и обмениваемся какими-то своими положительными эмоциями, достижениями в рамках как медицины, так и в рамках вообще общественной жизни наших стран. Маніпулятор забяспечвае беражлівае ўздзеянне на матку і дазваляе вельмі дакладна і надзейна фіксаваць ці перамяшчаць яе. Гэта дазволіць жанчынам менш балюча пераносіць аперацыі і лепей адчуваць сябе ў постоперацыйны перыяд. Ну, такой заботы, вот поверьте, такого внимания, такого обслуживающего персонала, таких врачей и много лежало по больницам, я нигде не встречала. Заботой окружили от и до. Это женские боги, а обслуживающий персонал обслуживали нас, как матери детей. Вот честное слово, ну такая забота нигде не видела. Медики адзначаюць, з таким інструментам на ўзбраенні станоўчых вынікаў у аперацыях будзе больш. Анастасія Цікун, Кацярына Разанович, Сергей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».